День добрый, панове! Мястэчка Гарадзея. Нясвіжскі район, Мінская вобласць, былое Великое княство Литовское, а сёння Республика Беларусь. Ну, адкуль паходзіць такая назова Гарадзея? Ну, ад старажытнага беларускага слова «гарадзіць». А гэта значыць, што калісьці вось на гэтым месцы было агароджанае паселішча, дзе жылі добрыя і шчырыя людзі. Бо менавіта такія людзі здаўна жывуць на нашай беларускай зямлі. Ну дык што, заглянем да добрых людзей у госці. Упершыню ў летапісах паважаны Гарадзея ўзгадваецца ў 1530 годзе і ўзгадваецца яна ў сувязі са звычайнаю сваркаю. Так, паважанае панства, вось сварацца людзі сёння, Бога не баяцца, сварыліся яны і колісь. І ўсё гэтым людзям мала, мала і мала. Ну, а справа тут была вось у чым. Тут, значыцца, у Гарадзеі жылі такія шляхцічы Чыжы, Пратасевічы і Байняровічы. Ну, а побач вось тут у міры жыў, значыцца, шляхціч Станіслаў Ільініч. Дык вось кажа, што гэты Станіслаў Ільініч тут вось у гэтых шляхцічаў, значыцца, нейкі разбой чыніў. Што за разбой чыніў тут гэты Станіслаў Ільініч? Аб гэтым старыя кнігі нічога не кажуць. Бог я ведае, што тут вытвараў. Ну, можа, на паляванне хадзіў, ганяў тут, значыцца, вось дзікоў, ласёў ды медвядзёў, ды ламаў платы тут у Гарадзеі, таптаў улетку грады гэтым Пратасовічам, Байняровічам і Чыжам. Ну і вось яны паскардзіліся на яго ў суд, і сюды прыехала вось камісія гэта судова Великое княства Литовское. Ну, глядзелі яны ўсё, сабралі панятых, і пры панятых акрэслілі ўсе межы. Значыцца, і сказалі, гэта тваё, а гэта тваё. Вось ты тут рабі, што хочаш, а ты тут рабі, што хочаш, а на чужое не залазь. Вось у сувязі з гэтым судом Гарадзея і ўзгадваецца ўпершыню ў летапісных кнігах. А роўна праз 45 гадоў, паважаны, пасля гэтага суда у 1575 годзе Гарадзея трапляе в рукі да князёў Радзівілаў. І тут пачынаў владарыць Мікалай Радзівіл Чорны. Ну і вось, значыцца, на той час якраз вось у нас на Беларусі быў вельмі моцны рэфарматарскі рух. А Мікалай Радзівіл Чорны, ён быў адным з такіх збуйнейшых вось дзеячоў гэтага руху. І ён пачаў інтэнсіўна пашыраць вось кальвінізм на землях Великого княства Литовского.
Миколай Радзівіл Чорны, ён ось інтэнсіўна так пашыраў кальвінізм на Беларусі, бо хацеў, каб на Беларусі была свая царква, асобная вось ад Польшчы і ад Расіі. Каб вось беларусаў не дзялілі па рэлігійным прынцыпе, што, маўляў, калі праваслаўны, то рускі, калі каталік, то паляк. А дзе ж беларусы? Ну і вось Радзівілы, яны тут у Гарадзеі заснавалі кальвінісцкую абшчыну. Яны тут пабудавалі кальвінісцкі збор, а побач кальвінісцкім зборам была пабудавана і школка для дзетак кальвіністаў. А вось сын Мікалая Чорнага, калі Мікалай Чорны памёр, то ён неяк так, пад уплывам, кажуць, езуітаў перайшоў у каталіцтва. І тады ж у каталіцтва вось пачалі пераводзіць і гарадзейскіх вось кальвіністаў. Ну і тут быў пабудаваны касцёл Святой Барбары. Ну а вось гэты касцёл, паважаныя, ён тут быў пабудаваны за польскім часам у 1926 годзе. На пачатку гэта была звычайная стайня, якую перабудавалі пад касцёл. Ну, і я вам скажу, што гэта вельмі сімвалічна, бо Ісус Христос калісьці нарадзіўся ў хляве, у яслях, і вось у такую халодную зіму сваім дыханнем яго сагравалі вол, конік і ягнятка. А ў 1620-х годах, паважаны, Гарадзея стала ўласнасцю Альбрэхта Радзівіла. Ну і на той час гэта быў, значыцца, фальварак Наваградскага воеводства. Ну і ў фальварку Гарадзея было 17 валок зямлі і 50 гаспадарак. Але вось сярэдзіна 17 стагоддзя стала такім жорсткім выпрабаваннем для Беларусі. Пачалася вайна, страшная вайна з Расіяй у 1654 годзе. І Беларусь на 13 гадоў стала арэнай баявых дзеянняў. І вось рускія царскія войскі Гарадзею захапілі недзе ў жніўні 1655 года. І вось згодна з царскім загадам войскі павінны былі на Беларусі пакідаць пустэчу. Рускі цар выдаў такі загад, што ідучы дарогаю сёла і дзерэвні па обе стороны сжечь, людзей пабіваць і в палон иметь, і разарять всех без астатку. І мусіць тады вось Гарадзея была цалкам знішчана, бо пасля гэтай вайны звесткі аб ёй губляюцца на доўгія часы. Вось змагаліся нашы продкі, ваявалі за незалежнасць, але
Устаять перед навалай з усходу так і не змаглі. Напрыканцы 18 стагоддзя адбыўся падзел Рэчы Паспалітай, і Вялікае княства Літоўскае перастала існаваць як незалежная дзяржава. І вось Гарадзея пасля падзелу Рэчы Паспалітай увайшла ў склад расійскай імперіі. Ну і ў 1798 годзе тут узгадваюцца две Гарадзеі. Адна дольная Гарадзея ў далінцы і горная Гарадзея на горцы. І ў двух Гарадзеях стаяла па царкве. Церквы былі уніяцкія. У дольнай Гарадзеі была царква Саслання Святога Духа, заснаваная шляхцічамі халецкімі. А тут у горнай Гарадзеі была царква Воскресення Гасподня, заснавана шляхцічамі крыжанеўскімі. І служба ў уніяцкіх храмах, панове, яна ішла заўсёды народнай для вернікаў мове, а гэта значыць па-беларуску. Ну і варта вось адзначыць, што напрыканцы 18 стагоддзя 70% насельніцтва Беларусі гэта былі уніяты, 15% гэта былі католікі, 7 іудзеі і толькі 6% было праваслаўных. Але калі вось Беларусь увайшла ў склад расійскай імперіі, то ўсіх уніятаў пачалі пераводзіць у праваслаўныя. Уніяцкія храмы пачалі зачыняць і будаваць замест іх праваслаўныя церквы. Побач з Гарадзеяй вось на могілках была пабудавана праваслаўная царква драўляная. Але так драўляная царква, как была вельмі прыгожая і згарэла падчас Другой сусветнай вайны. А вось гэтая царква, значыцца, яна была пабудавана побач з Гарадзеяй ва ўрочышчы Урвант. І гэта зараз абклалі вось гэту царкву цэглай, а калісь гэта была драўляная такая царкоўка невялічкая і з'яўлялася напомнікам драўлянага дойлідства. І вось пабудавалі гэтую царкоўку ў 1808 годзе. На пачатку гэта была каплічка, і расказваюць, што пабудавала яе мясцовая пані. Вось яе муж пайшоў на паляванне вось тут у лес, і на гэтым месцы, кажуць, яго задраў мядзведзь. І вось жонка ў памяць аб мужу і паставіла гэтую каплічку. Ну, а сёння гэтая каплічка выконвае ролю вось Спаса-Преабражэнскай царквы. І яшчэ варта адзначыць, што гэтая царква вось у гады ліхалецця за саветамі не зачынялася. У 1852 годзе, паважанае панства, Гарадзея гэта былі ўладанні палкоўніка Брахоцкага. Ну і вось якраз у тыя часы Гарадзей наведаў наш знакаміты беларускі паэт, фалькларыст, вандроўнік Уладзіслаў Сыракомля. Ну, ось я не ведаю, заязджаў он тут ці да Брахоцкага, да палкоўніка. Ну, думаю, што заязджаў там на пару шкляначак кавы ці гарбаты. Ну і ад Гарадзея ён быў вельмі ўражаны. І вось гэтыя свае ўражанні ён змясціў у сваёй кнізе «Вандроўкі па былых ваколіцах».
Пры выездзе з лесу перад вачыма адкрываюцца прыгожыя разлогі палёў, штораз больш ураджайныя. Побач з памешчыцкім дваром відаць акуратна збудаваная вёска. Гэта гарадзея. Кожная хата ў ёй абсаджана таполямі, высяцца там-сям ветракі, нібы дываны квітнее добра дагледжаныя палі канюшыны. Словам, усюды адчуваецца заможная і гаспадарлівая рука. Гэта сапраўдны аазіс у гэтым баку. Кінуўшы вокам на такую прыгожую гаспадарку, мы шлём да неба просьбу, каб у гэтым краі паболей з'явілася такіх ваколіц, бо ўрадлівая навакольная зямля дае гарантыю заможнага жыцця. Люд тут у гарадзеі моцны і выглядае пачціва. Вось такое убачыў гарадзею Уладзіслаў Сыракомля ў 19 стагоддзі. А, дарэчы, вось ягоны верш «Паштальён» перакладзены быў на расейскую мову і стаў рускай народнай песняй «Когда я на почте служил ямщиком». Ну, вот цікава, што песня лічыцца рускай народнай, хаця ў яе ёсць аўтар, беларус Уладзіслаў Сыракомля. А гісторыю гэту пра паштальёна Уладзіслаў Сыракомля, кажуць, пачуў у карчме паміж Мірам і Нясвіжам. А гэта значыць у гарадзеі. Вось у гарадзейская карчма паміж Мірам і Нясвіжам стаяла тут яшчэ з 18 стагоддзя. І, дарэчы, вось гарадзея яна знаходзіцца на старажытным шляху са Слуцка на Наваградак. І тут на працягу 300 гадоў была паштовая станцыя. Так што, панове, я амаль упэўнены, што гэта гісторыя пра паштальёна адбылася менавіта ў гарадзеі. Каб ваши зімовыя вечары былі напоўненыя размовамі, сябрамі і блізкімі, далучайтеся да акцыі МТС «Навагодні экспрэс». І не шкадуйце цёплых слоў, якія будуць саграваць у гэтыя лютыя халодныя маразы. А ў 1871 годзе праз гарадзею пралегла маскоўска-брэская чыгунка. І тут у гарадзеі была пабудавана чыгуначная станцыя. І гэтая вось станцыя гарадзея даволі хутка стала такім добрым, значыцца, гандлёвым пунктам з сельгаспрадуктамі і збожжам. І я вам скажу, што нават Варшава тут у гарадзеі мела сваіх гандлёвых агентаў. Ну, а недзе там вось напрыканцы 19 стагоддзя вось на чыгунцы гэтай патрапіў у аварыю рускі цар Александр III і цудам застаўся жывым. І тады быў дадзены загад уздоўж чыгункі пабудаваць вось такія каплічкі. І адну з такіх каплічак пабудавалі ў гарадзеі. І яна захавалася тут і па сённяшні дзень. І вось дзякуючы чыгунцы гарадзея пачала разрастацца, і напрыканцы 19 стагоддзя тут уже было 17 лавак, 5 піцейных дамоў, 2 царквы, 2 сінагогі, валасное праўленне. Ну, а на пачатку 20 стагоддзя тут пачала дзейнічаць народнае вучылішча. І ў 1906 годзе ў народным вучылішчы вучылася 106 хлопчыкаў і 20 дзяўчынак, панове. І гэта, панове, на тыя часы вельмі шмат. І гаворыць гэта аб тым, што вось мясцовыя сяляне дбалі, каб іхнія дзеткі атрымалі адукацыю. А яшчэ гэта сведчыць аб прагрэсе жыцця ў гарадзеі і наваколлі.
Але гэта на тыя часы была не адзіная навучальная установа. Канкурэнтам ёй была тут яшчэ і царкоўна-прыходская школа. І вось на пачатку 20 стагоддзя ў гэтай царкоўна-прыходскай школе сваю першую навуку спасцігаў наш будучы выдатны беларускі паэт Уладзімір Жылка. Гістарычная даведка. Жылка Уладзімір Адамавіч нарадзіўся 27 мая 1900 года ў вёсцы Макашы Нясвіжскага района. Беларускі паэт, перакладчык, публіцыст, крытык. Прымаў удзел у антыпольскім падполлі. Пасябраваў з лідарамі беларускай рэвалюцыйнай арганізацыі Леапольдам Радзевічам і братамі Канчэўскімі. Друкавацца пачаў у 1920-х гадах у газеце «Беларус». Яго улюблёнымі паэтамі былі Лермонтаў, Адам Міцкевіч, Ібсен, Бадлер, Блок. Стаў полем сутыкнення паміж групоўкай «Маладняк» і беларускімі літаратарамі, зарыентаванымі на сусветную класіку, эстэтычную суверэннасць. Быў выключаны з «Маладняка» за тое, што не набліжаўся да пралетарскай літаратуры. У 1930 годзе быў арыштаваны. Пры вобыску забралі шмат лістоў і рукапісаў, якія прапалі бясследна. На следстве яму прыпісалі прыналежнасць да літаратурнай групы так званага Саюза вызвалення Беларусі. Не прызнаў сябе вінаватым. Быў прыгавораны на 5 гадоў высылкі ў горад Уржум. Памёр ад сухотаў 1 сакавіка 1933 года ва ўзросце 33 гадоў. Пахаваны ва Уржуме. Уладзімір Жылка хадзіў вось сюды ў школку гэтую царкоўную са сваіх родных Макашоў, што тут недалёка. Ён нават пазней свае творы падпісваў літаратурным псеўданімам Макашовец. На жаль, вось мала што засталося нам ад творчасці Уладзіміра Жылкі. Вось захавалася яго цікавая вельмі паэма, такі, значыцца, гэта філасофскі твор споведь, як бы апраўданне сябе і сваіх сяброў, якія сталі безвіннымі ахвярамі вось сталінскіх рэпрэсій. І Уладзімір Жылка, ён пражыты вось лічыў пяснярскай доляй з беларуска-мужыцкім гартам і адраджэнскай барацьбой. Мястэчка Гарадзея вось разрастаецца, і зараз вось на самым высокім месцы ў Гарадзеі на гары будуецца новы храм. Ну і скуль бы не пад'язджаў да Гарадзеі, над Гарадзеяй відаць вось купалы гэтага храма. І няхай усе храмы Гарадзеі ахоўваюць вось яе добрых і шчырых жыхароў ад злы бяды. Шмат хто, панове, з цікавых, таленавітых людзей ось лёсам звязаны з Гарадзеяй. Шмат такіх цікавых гісторый тут адбывалася. Але вось час у нас дзеля гэтага мала, каб распавесці аб усім. Так што, думаю, сустрэнемся тут яшчэ не аднойчы. Ну а на сёння да пабачэння і ўсё самага найлепшага.